Александр Кнырович, вечер добрый вам. Я думаю, добрый вечер, поважаныя. Экономист, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Пачну я, відаць, все-таки не ад эканомікі вашай профільнай, а ад вашага паста сённяшняга, які вы прымеркавалі да ультыматума Зеленскага да Лукашэнкі. Вы пішаце пра тое, што ў гэтай сітуацыі Александр Лукашенко адпаўзе. Не удакладняеце, правда, як. Я нагадаю нашим гледачам, што вы таксама можете прагаласаваць за варыянт, што будзе рабіць Александр Лукашенко ў гэтым выглядзе, у гэтай сітуацыі. Ну і 40% таксама так лічыць наших гледачоў. Што вы маеце на ўвазе адпаўзе? Якія вы бачыце канкрэтна варыянты для гэтага? Ну, слухайте, як мы неаднаразова уже казалі, галоўным для Лукашенко являецца яго асабістая ўлада. Гэта галоўны матыў, гэта галоўная такая мэта яго існавання. І калі становіцца так вельмі трохі падгарае нешта, так, ён вельмі добра разумее становішча. Мы бачылі, як калісьці, калі было падвышэнне коштаў на паліва, і калі людзі выйшлі на вуліцу, ён вельмі хутка адкруціў назад. Мы бачылі, як былі пратэсты тых самых, як быццам туніяцаў, і ён таксама адкруціў гэтае назад. Таму, калі яму небяспечна, он разумее, што адбываецца. І ў гэты самы момант, калі мы бачым вось такі ультыматум Зеленскага пра гэтыя самыя рэтрансляторы, я ўпэўнены, што асноўная думка ў яго зараз не як адказаць арэшнікам ці весці войскі ў Украіну, а асноўная думка, як потым патлумачыць Пуціну, чаму ён выключыў гэтыя рэтрансляторы. Ну, тое, што он будзе казаць на словах, гэта будзе адно, а дзеянні яго, я ўпэўнены, будуць такія, каб не злаваць у данном выпадку не деда, а вельмі маладога чалавека, Зеленскага. Так, якога ён пачыналася все ад Володя, Гніда, а цяпер Владимир Александрович. Добры прэзідэнт. Так. Калі казаць пра другую умову, якую таксама Владимир Александрович казаў, гэта НПЗ беларускія, якія працягваюць падтрымліваць расійскую ВПК, і нават у разы цяпер мы ведаем, што дакладна выраслі пастаўкі нафтапрадуктаў у Расію праз чыгунку. Пытанне, ці в прынцыпе тэарэтычна нават Александр Лукашенко можа спыніць такую падтрымку. Мы ведаем, напрыклад, што мазырскі НПЗ на 43% належыць слав нафце расійскай. Так, ці фізічна Беларусь настолькі кантралюе гэта НПЗ, што мы можам добра все, а цяпер мы не падтрымліваем. Ну, спыніць вываз паліва, канешне, Лукашенко можа там хвілін 10 гэта зойме прыпыніць вываз паліва, але зноў трэба будзе нешта тлумачыць Пуціну. І ў гэты момант я нагадаю нашим гледачам, і таксама вось такі ёсць пункт гледжання, што, конечно, не все паліва в России ідзе на вайну. І, конечно, Лукашенко ў гэты момант можа тлумачыць не так, як з рэтрансляторамі, што ён пастаўляе паліва для палевых работ, для сельгас некаіх прадпрыемстваў, а тое, што яны там некае іншае паліва ідзе да танкаў, да нейкіх іншых ваенных машын, гэта расійскае паліва. Таму тут не все так однозначно, да? Но гэта, конечно, я жартую, але тут ёсць нейкі маневр, тут ёсць некая рытарычны, прынамсі. Рытарычны маневр, нешта так тлумачыць для Лукашенко. В выпадку з рэтрансляторамі, конечно, такого маневра няма. Ну, але вось кожны дзень мы новыя так маем пашкоджанне нафтасховішча сёння ў Керчі, учора ў Цюмені, НПЗ. То бок будзе пагаршацца сітуацыя з палівам у Расіі. Там акурат цяпер гэтае жніво таксама пачынаецца. Большая будзе патрэба паліва ў Расіі. Натуральна, што Масква яшчэ будзе больш прасіць паліва ў Беларусі. Ці тут мы ў стане даць яшчэ, па-першае, больш, ці мы на гэтым заробім? Ну, калі мы звернем увагу на тое, што кажуць расійскія эксперты, то Беларусь можа пакрыць не болей за 10% расійскіх патрэб паліва, так? А ўжо зараз дэфіцыт каля 30%. Не дэфіцыт, а пашкоджаныя магутнасці, якія, калі так далей пойдзе, то будзе сапраўдна вялікі дэфіцыт, але Беларусь не ў стане выратаваць Расію. І мы бачым, як расійскія эксперты кажуць аб тым, што Расія пачала купляць паліва дзесьці ў Азіі уже. І везе яго з іншых краін, разумеючы, што Беларусь тут не вельмі добры памочнік. Таму я не думаю, што будуць нейкія такія вялікія наступствы менавіта для беларускай эканомікі, для беларускай сельскай гаспадаркі, як вы слушна заўважылі, што ў нас пачынаецца жніво. Так, але гэта калі кажам мы пра афіцыйны экспарт-імпарт, гандаль нафтапрадуктамі, але натуральна, што ў такім сітуацыі дэфіцыта ў Расіі будзе каласальны шэры рынак, з'яўляцца схематозы і гэтак далей.
мы ведаем, што ўжо цяпер ёсць праблемы з лагістыкай там пэўнай у Расіі. Ну, як бы, што ў Расіі можа патрошкі сыпацца там сектара эканоміку, так, у выніку нават гэтага паліва, таму што паліва такім кут, на якім все трымаецца, так, у эканоміцы, многае трымаецца. Вось наколькі тут магчымы ўплыў гэтай сітуацыі на Беларусь? Ну, ведаце, унутраная лагістыка расійская, гэта ўсё ж такі яе ўнутраная справа. Для нас вельмі важна, каб нафта доехала до наших НПЗ, а потом уже внутри Беларусі яно размяркоўваецца, і все ж таки я вельмі маю надзею, што гэта не будзе мець уплыў на Беларусь. Але тут ёсць іншае пытанне. Ці з'яўляецца мозырскі НПЗ і нафтан такой военной мэтай? Вось гэта вялікае пытанне, таму што калі дакладна вядома, што з гэтага НПЗ ідзе паліва да расійскага войска, то чым ён адрозніваецца ад НПЗ ў Маскве з гэтай, ну, вельмі прыгожай, канешне, гэтай крышачкай, якая ўзлетала. Розніцы паміж імі няма, гэта такое ж самае НПЗ, і таму, ну, я ўпэўнены, што ва ўкраіне абмяркоўваюць магчымасць нанесці ўдары па НПЗ. Ну, вось таму я у вас і запытаюся. Папярэднія мае спікеры казалі пра вось гэтыя рэтрансляторы. Яны пагадзіліся над тым, што все-таки Украіна можа сапраўды іх нейкім чынам там знішчыць, але Лукашенко нічога ў адказ не прадпрыме, так, бо будзе старацца адпаўзаць, як вы кажаце. А вось у выпадку НПЗ гэта ўжо эфектна было б. Так, і там уже цяжэй будзе Лукашенку неяк не заўважыць і паказаць, што я тут дагэтуль кірую, але вось не абараніў. Ну, пытанне, а што ён можа? Что ён можа? Потому что, ну, как я писал в своем посте, калі паглядзець на лічбы, то ў Беларусі няма войска. І яно есть 65 тысяч чалавек, але гэта тыя самыя людзі, якія ваши суседзі, якія служылі в войску, якія расказваюць только камедыю адтуль, так? І мы разумеем, што сапраўднае войска, якое мае некі досвед, гэта 2-3 тысячи чалавек у Беларусі. Некага арэшніка, конечно, з тэрыторыі Беларусі не будзе, і таму Лукашенко зараз у стане, калі ён не можа нічым адказаць Зеленскаму ў выпадку атакі на НПЗ, самае дрэннае, што можа адбыцца, як казалі ўжо ваши эксперты, о том, што Расія войдзе на тэрыторыю Беларусі і будзе прысутнічаць, і будзе акупацыя, ну, больш жорсткая, чым зараз ёсць. Але ў Лукашенка няма нічога такога, каб ён мог адказаць Зеленскаму. Так, это ўжо тады будзе зусім непрадказальна пакуль што для нас. Прынамсі, так, это гісторыя. Апошняе пытанне, вось гэтая сітуацыя, якой мы цяпер знаходзімся, это сітуацыя ўразлівасці Беларусі, гэта спроба Украіны перахапіць ініцыятыву ў вайне. Наколькі гэта такая сталая змена, так, у нашым рэгіёне, наколькі яна доўгатэрміновая, на вашу думку? Ці вы бачыце цяпер, што Расія вот за гэта некалькі месяцаў все-таки зможа неяк вярнуць сабе ініцыятыву ў вайне, знайсці гэтыя, так, абарону ад гэтых дронаў? Ну, некія рэсурсы. Вы бачыце, што Расія можа вярнуцца на фронт, скажем так, з ранейшай упэўненасцю, каб і Лукашэнку упэўненасці дадаць? Ну, ведаеце, я магу апірацца толькі на лічбы, а лічбы зараз за Украіну, а не за Расію. Мы бачым, якія вялікія праблемы в эканомікі ў Расіі. Там дэфіцыт бюджэта, які б'е все рэкорды, там ужимаюцца бюджэтныя сектары, все, акрамя военных, там падзенне эканомікі. І, канешне, вось топлівны крызіс, таму я не бачу, за кошт чаго зараз Расія можа неяк змяніць становішча. Ва ўкраіне нарастаюць вытворчасць дронаў, нарастае вытворчасць ракет, і Украіна адчувае сябе все больш упэўнена. І таму, ведаеце, крызіс эканамічны, ён разгортваецца вельмі доўга. 2-3 гады таму, калі пачынаўся ён, і калі эканамісты, у тым ліку я, казалі, што будзе так, як зараз, ну, не было відаць не было, как бы, ведаеце, гэта як... Заказы дзяржаўныя ішлі, беларускай прадпрыемстве напоўніцу працавалі на Расію. Гэта як захворванне. Заробкі 15% ў Расіі. Якое ўжо пачалося, і яго бачаць толькі, ну, медыкі, так, але чалавек яшчэ сябе не адчувае. І вось мы маем то, што маем, і, канешне, я не бачу перспектыў у Расіі, тым больш, што гэта пацвердзілі і амерыканскія эксперты, якія, ну, дакладна тыдзень таму сказалі аб тым, што ўсё, Донбас не будзе захоплены ніколі. Няма ўжо ніякай дамовы па Анкориджу, яна не можа выконвацца. Ну, гэта казалі прадстаўнікі адміністрацыі Трампа, таму я лічу, што гэта такое, ну, вельмі стратэгічная змена ў нашым рэгіёне.